Якую падзею можна назваць галоўным міфам і галоўнай таямніцай другой сусветнай вайны ў Беларусі? Канешне, гэта забойства гаўляйтара Вільгельма Кубе ў Менску ў 1943 годзе. Магнитная мина, заложенная Галей в матрац постели Кубы, взорвалась, когда презренный палач белорусского народа спал. Священная месть советского народа свершилась, и самый гнусный грабитель, насильник и вешатель советских людей перестал существовать. Так писали у советских книжках. А з вами Катерина Водоносова у серии передач «Трызуб и погоня». Поговорим про тое, што ж тут не так, што не стыкуецца. Ці сапраўды Кубе сапраўдны, не кіношны палач беларускага народу. Ці сапраўды яго забойства гэта помста савецкага народу. А калі не, то чыя гэта помста? Тут я нікога не асуджаю, нікога не апраўдываю. Я толькі задаю пытанні. А вы ўжо, калі ласачка, самі думайце і пішыце свае думкі ў каментарах, добра? Калі, канешне, для вас гэта бяспечна. Дзякуй. Пачнем з кананічнай версіі. 22 верасня 1943 года, 40 хвілін па поўначы ў Менску на Тэатральненштрассе 27, да вайны зараз гэта вуліца Энгельса, прагучаў выбух. Быў забіты гаўляйтар акругі Беларусь Вільгельм Кубе, лічы нямецкі губернатар на гэтых землях. Ён памёр на месцы, ратаваць там просто не было каго, не было што. Цудам уратавалася ягоная жонка, якая была на 8-м месяцы цяжарнасці, Аніта. За забойствам стаялі 3 грацыі савецкага падполля: Алена Мазанік, Марыя Осіпава і Надзея Траян. Першая, Мазанік, працавала ў доме гаўляйтара пакаёўкай, і яна занесла ў ягоны пакой міну, прымацавала між пружынаў ложку і праз 12 гадзін бух! Самі дзяўчаты паспелі з самалётам вылецець у Маскву, на Большую Землю, дзе атрымалі зоркі Героя СССР. І вось менавіта ў такой версіі гісторыя стала легендай. У 58-м быў зняты фільм «Часы остановились в полночь». А яшчэ год за годам нараджаліся кіламетры тэксту, дзе зноў і зноў паўтаралася тая самая хуткамоўка. Этот взрыв, разорвавший в клочья одного из ближайших гитлеровских помощников, прозвучал во всем мире как знак того, что крах фашизма близок, что час расплаты приближается и что ни один захватчик не уйдет от возмездия. До речі, спойлер, Кубе быў настолькі ближайший гитлеровский помощник, што Гітлер нават не прыйшоў на развітанне з ім на радзіме, ад яго толькі прыслалі вянок, а само забойства стала зорачкай на іканастасе савецкіх спецслужбаў. Бо гэта быў вышэйшы ўзровень, як забойства Райнхарда Гейдрыха ў Празе, знакамітая аперацыя «Антрапоід». Той, дарэчы, куды больш падыходзіў на ролю ката, толькі што чэшскага народу. Карацей, унікальная аперацыя, як у нас любяць казаць. Але, хвіліначку, адкуль жа мы гэта ўсё ведаем? З успамінаў удзельніцаў. Але самі ўспаміны вытрыманыя ў жанры мастацка-дакументальнай прозы, кшталту вось гэтых «Возмездия». Дык яны ж яшчэ і не самі іх пісалі. Пісалі спецыяльна навучаныя людзі, якія кумекалі, што можна, што нельга. І гэта такая сабе аішка савецкага часу. Але давайце пачнем з таго, хто ж такі ўсё ж такі Вільгельм Кубе. У мемуарах мы бачым генерал фон Кубе. Ужо пасля гэтых радкоў можна здаваць гэту кніжку на макулатуру. Ніякім генералам Кубе не быў. Ён быў генеральным камісарам Беларусі. Гэта не вайсковая пасада, цывільная. Ён не кіраваў нават сваёй аховай. Ёй кіравала паліцэйскае ведамства. Ягоны вайсковы стаж усяго некалькі месяцаў у канцы Першай сусветнай. І ніякім фон Кубе, арыстакратам, ён таксама не быў. А гэтае фон чамусьці любілі дадаваць у савецкі час, напэўна, для нейкай такой важнасці. Кубе сапраўды быў паплечнікам Гітлера з 20-х гадоў. Такія людзі сталі кадравым рэзервам фюрэра, першым эшалонам. Нават калі яны касячылі, а Кубе касячыў, будь здароў касячыў, ён насмяхаўся з Геббельса. Партыйнаму суддзі Вальтеру Буху, калі той прымаў антысеміцкія законы, ён нагадаў, што ў таго жонка яўрэйка, як жа так? А зяцем Буха быў, калі што, Мартін Борман.
У сталінскай сістэме, без сумневаў, Куба пайшоў бы пад нож. Але Гітлер 17 ліпеня 41 года прызначыў яго старога таварыша гаўляйтарам у Менск на акругу Беларусь, частку рэйхскамісарыята Остланд. На новым месцы Куба зноў касячыў. Напрыклад, ён выцягваў яўрэяў, якіх сюды дэпартавалі з Германіі, пад рознымі нагодамі, напрыклад, ветэранаў Першай сусветнай. Ён сябе акружыў яўрэямі, цырульнікамі, піяністамі і гэтак далей. Карацей, дзівак, белая варона. Чаму, уласна, шэф СС Гіммлер і казаў пасля ягонай смерці, калі б Кубы не забілі, ён бы скончыў у канцлагеры. З СС у яго былі сур'ёзныя цёркі, і гэта вельмі важна. А яшчэ Кубы цікавілі беларусы. Як і большасць немцаў, ён пра іх нічога не ведаў. Беларусь была небольшым імглістым геаграфічным паняткам у самым негатыўным сэнсе гэтага слова. Гэта ягоныя словы. І вось ён спрабаваў гэтую сітуацыю змяніць. Як за 25 год да яго генерал Фалькенгайм, я пра яго казала ў серыі пра першых немцаў. Куба лічыў так: беларусы не маюць дзяржаўнай традыцыі, як літоўцы ці латышы. Трэба іх падцягнуць да еўрапейскага ўзроўню, даць зялёнае святло беларускай адміністрацыі, школам. Пры ім з'явіўся саюз беларускай моладзі, беларуская народная самапомач, рада даверу, беларуская самаахова, гэта правобраз арміі, на секундачку. Школьным інспектарам быў ксёндз Вінцэнт Гадлеўскі. І гэтак далей, гэтак далей. Пра нацыянальны рух у гады вайны, калі цікава, то мы можам зрабіць асобную серыю. Пішыце, добра? Але як гэта было магчыма? Рэйх, у адрозненне ад СССР, быў не вертыкальнай, а такой феадальнай сістэмай. Кіраўнікі ведамстваў, як такія бароны ў сярэднявеччы, яны канкуравалі між сабою і мелі рознае бачанне па розных пытаннях, у тым ліку па ўсходнім пытанні і Беларусі. Куба казаў: мы прыйшлі сюды як пераможцы, але пераможцы бальшавізму, а не беларусаў. З такімі поглядамі Куба проста не мог не ўвайсці ў канфлікт з іншымі ўплывовымі функцыянерамі. Наколькі Куба быў шчыры ў сваім вось гэтым беларусафільстве, мы не ведаем. Затое мы ведаем дакладна, што такая пазіцыя раздражняла не толькі СС, але і Маскву. Бо там менш за ўсё хацелі бачыць на акупаванай тэрыторыі нацызм з чалавечаскім лицом, нават маскай. Маскве была патрэбная выпаленая зямля, рэпрэсіі, каб людзі ішлі ў лясы, каб усё палала. А Куба прапаноўваў дыялог, нармальнасць, супрацу. Карацей, для Масквы гэта быў найгоршы варыянт развіцця падзеяў. І па выніку Куба стаў лішнім і для сваіх, і для чужых. А ў Беларусі ўжо працаваў з дзесятак савецкіх спецгрупаў з задачай забіць гаўляйтара. Сябры, хвіліначку ўвагі, не забывайцеся пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вы не ў Беларусі, вам гэта бяспечна. А таксама не забывайцеся пра данаты, калі вы лічыце, што наш прадукт добры, цікавы, варты ўвагі, і калі вы хочаце, каб мы выходзілі і надалей. Дзякуй вялікі! 22 чэрвеня 1943 года Менскі гарадскі беларускі тэатр ставіў п'есу Францішка Алехновіча «Пан міністр». Гэта былі урачыстасці з нагоды заснавання Саюзу беларускай моладзі. Пад сцэну была закладзеная бомба. Але калі адбыўся выбух, гаўляйтар ужо сышоў. Як вынік, 13 загінулых, дзесяткі пакалечаных беларусаў. Сярод ахвяраў быў і сын Наталі Арсеньевай, паэткі. Пасля гэтага яна і напісала свой верш «Малітва, магутны Божа». За Кубе палявала каля 10 савецкіх спецгрупаў, засады на дарогах, выбухі падчас нейкіх банкетаў, але яму ці тое шчасціла, ці тое спецгрупы ніяк не маглі грамотна зрабіць сваю справу. Трэба быў чалавек, які можа падабрацца вельмі блізка да цела, каб ён працаваў у доме гаўляйтара. І вось на сцэне з'яўляецца Алена Мазанік. У біяграфіях пішуць: працавала да вайны ў сталовай ЦК Кампартыі. Насамрэч, жанчына мела 10гадовы стаж у НКВД. Адзін з яе мужоў быў шафёрам НКВД. Гэта ўсё вельмі дзіўна, бо з усёй абслугі гаўляйтара яна адзіная, не прайшла праверку нямецкай службы бяспекі. Цікава, праўда? І вось,
Мазанік знаёміцца з Осіпавай. Осіпава мае выхад на партызанаў. Праз іх дастае міну. Але быў, дарэчы, іншы план – атрута. Падчас вобшуку ў цёткі Мазанік выявілі страхнін на больш чым 100 чалавек, то бок, каб атруціць усю сям'ю. Але па выніку міна. Будем Кубы уничтожать в его постели. Есть такие мины, магнитные, с часовым механизмом. Мины английского образца. Пра ўсё, што адбылося 21 верасня, апошні дзень, мы ведаем з успамінаў самой Мазанік. Як яна пад фартухам насіла тую міну, як падкладала, як яе ледзьве не спаліў нямецкі афіцэр, як пасля яна адпрасілася з працы праз зубны боль і уцякла. Як было насамрэч, невядома. Затое вядомы цікавы момант. Калі немцы па свежых слядах пайшлі па адрасах Мазанік і яе радні, там не было нікога і нічога. Усё майно Мазанік, а таксама майно яе блізкіх да дробязяў знікла. Успамінае Тацяна Мазнякова, якая за эвакуацыю ўсяго гэтага барахла атрымала пасля вайны медаль партызана першай ступені і дадатак да пенсіі ад гарсабеса 20 рублёў. Стали таскать из сарая матрацы с немецкой свастикой, наполненной всяческим барахлом, видимо, грабленным. Даже 2 пудовых горшка вишневого варенья, с которым они, родная Мазанік, не хотели расставаться, погрузила. Нужно выезжать из двора. Но не тут-то было. Мне тетка заявляет, еще не все забрали. А еще не забрали свиней и корову. Я ей отвечаю, вы же видите, брать некуда. Она мне отвечает, тогда будем разгружаться, не поедем. Так сказала Елена. Елена, то бок Алена Мазанік. Вось цікава, калі б вы, напрыклад, планавалі забойства гаўляйтера, вы б, напэўна, таксама незаўважна вывозілі короваў, свіней, слоікі з вішневым варэннем, правда? Так ці іначай. Мазанік, Осіпава, Траян, яды былі эвакуяваныя з партызанскага аэрадрома пад Бягомлем у Маскву. Сястра Мазанік Шчуцкая з дзецьмі таксама. І тут пачалося, бо ніхто ў Маскве не ведаў, што з імі рабіць. 24 верасня ў пятніцу газета «Праўда» паведаміла, што гаўляйтер Кубы загінуў ад меткай партызанскай пулі. Цікава, правда? Пулі. У Маскве, значыць, не ведалі нават пра спосаб забойства. У партызанскі атрад Фёдорова, які ўласна перакідваў дзяўчату ў Маскву, паляцела паведамленне: «Донесите немедленно и подробно, кто конкретно готовил операцию по уничтожению Кубы. Являются ли названные девушки-исполнители вашими агентами или они принадлежат другому хозяину? Если они ваши, то где, когда и кто их завербовал? Как они попали к вам после операции? Кто снабдил их материалами для проведения операций? Под вашу личную ответственность всех исполнителей сохранить и оказать им лучшее внимание и заботу. Центр». Каго ўзнагароджваць за забойства у Маскве таксама не ведалі. На вачах Сталіна яго падначаленыя з НКВД, з ГРУГШ, вайсковая выведка, з БШПР гатовыя былі проста перагрызці адзін аднаму глоткі, каб даказаць, што гэта мы. Пакуль Сталін урэшце не спыніў увесь гэты бардак. Ён сказаў: «Конец ссоре, девушки получат героя, остальные ордена». Але саміх дзяўчат надалей мурыжылі на спецдачах пад Масквой, здабываючы інфармацыю, што адбылося, хто, што, чаму. У Маскве, атрымліваецца, пра аперацыю ніфіга не ведалі. І гэта вельмі цікава, правда? Пра сам вось гэты подзвіг напісаў часопіс «Работніца» ажно ў 1947 годзе, а пасля зноў гады маўчання. Не знайшлося месца подзвігу нават у здаравезнай двухтомнай працы, якой реально забить можно. Всенародная партизанская война в Белоруссии против фашистских захватчиков. Лаўрэнція Цанавы, на секундочку. А яшчэ больш цікава, што Мазанік пасля вайны не асабліва-то і хацела вяртацца ў Менск. І толькі пасля настойлівай прапановы Панамарэнкі, гераіня мае жыць на сваёй радзіме, яна вярнулася. Бо ад такіх прапановаў, канешне, не адмаўляюцца. І яна паехала жыць у барак на вуліцы Лодачная, гераіня Савецкага Саюза. Пазней, правда, яна ўжо пераехала ў нармальную, ў добрую кватэру. І ажно да смерці яна
трымала пры сабе домработніцаў, бо баялася жыць адна, замыкалася на шмат замкоў. Каго, чаго яна баялася? Алена Мазанік была цікавай жанчынай. Домработніцам яна, дарэчы, не плаціла. Тыя працавалі проста за менскую прапіску. Калі ўжо ў 60-х яе запрашалі выступаць па школах, яна выстаўляла прайс, абед і 50 рублёў. Таму некаторыя адмаўляліся. Муж Мазанік, Браніслаў Антонович, вайсковец, сустрэўся з ёй у Менску толькі пасля вайны. Тады ж і даведаўся, што тая герой СССР. Але чамусьці, вельмі хуценька з'ехаў на далёкі ўсход. І замуж яна больш не выходзіла. Ну, і яшчэ адна маленькая дэталь. З успамінаў Тацяны Мазняковай, якая займалася эвакуацыяй пажыткаў Мазаніка і яе радні ў верасні 43-го перад аперацыяй. Мазанік видела лично 2 раза. Первый раз, когда мы с Осиповой выносили ее барахло, а второй раз, когда освободили Минск, вызвала она нас двоих, меня и жену Стефановича. Вот она нам говорит, что из вещей, которые мы перевозили, пропала пара мужских галош. Так отдайте галоши, а нет галош, отдайте 1000 рублей денег. А если галош и денег нет, то я на вас подам в суд. Тогда я ей сказала: подавайте в суд, разберемся. Но в суд нас никто не вызывал, и я ее больше не видела и видеть не хочу. То бок, герой Советского Союза дурыць галаву сваім былым паплечнікам па падполі, якія, рызыкуючы жыццём, вывазілі яе барахло за нейкія, прабачце, сраныя галошы. Хаця цікава, адкуль яе былі мужчынскія галошы, навошта яны ёй, яна ж адна жыла. Карацей, вельмі цікавы чалавек. За 2 гады да смерці Мазанік пачала даглядаць яе племянніца. Яна ж і прадала ўсе дзяржаўныя ўзнагароды сваёй цёткі. І памерла Алена Мазанік 7 красавіка 1996 года. Развітваліся з ёй у доме афіцэраў у Менску, там жа, дзе у 43-м праходзіла развітанне з Вільгельмам Кубе. На гэтым гісторыю можна было б і скончыць, каб не адзін момант. Дакладней, адзін персанаж, які ўсплыў не адразу, а толькі пасля кананізацыі ўсёй вось гэтай троіцы і стварэння адзінай чоткай гісторыі, адзінага Евангелія, як усё было. Нават падпольны псеўданім яму прыдумалі завочна, пасмяротна, бо ў падпольшчыка ж павінен быць псеўданім, праўда, а яго чамусьці не было. Дык вось, гэта Мікалай Пахлябаеў. Чалавек, які пазнаёміў Мазанік і Осіпаву, што, ўласна, і зрабіла аперацыю магчымай па выніку. То бок, ён звёў жанчыну, якая ўваходзіла ў дом Кубы, і менскае падполле, а пасля знік. Хто гэта такі? Пахлябаеў па сваёй ініцыятыве выйшаў на камандаванне партызанскага атрада Дзімы, выдаваў сябе за падпольшчыка. Нібыта трапіўшы ў палон да немцаў, пасля збег і нейкім цудам уладкаваўся дырэктарам нямецкага кінатэатра. Просто Джеймс Бонд. Прычым дэталі і даты палону і пабегу увесь час гуляюць у яго туды-сюды. Камісарам у атрадзе быў Давід Кеймах, акурат ён меў адфільтраваць гэтага Пахлябаева, але загадкава загінуў. Начальнік контрвыведкі атрада Якуб Свентаржыцкі знік без вестак. І гэта ўсё акурат перад замахам на Кубе. Начальнікам атрада зрабіўся Фёдораў, але і ён таксама загінуў, і няма ў каго папытацца. Пахлябаеў быў адзін з 5 чалавек, які ведаў пра ўсю аперацыю. А рыхтавалі яе менш за месяц, усё вельмі хутка і сцісла. І вось ён знікае, як матылёк. Паводле ўспамінаў Мазанік 58-го года Пахлябаева арыштавалі і закатавалі гестапаўцы, бо па сюжэце п'есы яму трэба было прыдумаць нейкі такі вось гераічны канец. Але у падрабязным нямецкім паліцэйскім расследаванні забойства Пахлябаева няма. Там ёсць цёткі, дзеці, сведкі, нейкія рамізнікі, а ключавога фігуранта няма, яго нідзе няма. Дык як гэта разумець? Давайте пафантазіруем, добра? Напрыклад, у СС вырашылі пазбавіцца ад Кубы, бо ён замінае. Але як? Гэта высокі дзяржчыноўнік, яго проста так да стенкі не паставіш. На яго палююць партызаны, але неяк безвынікова. І што рабіць? Дапамагчы партызанам, бінго! І вось свайго агента Пахлябаева вывесці на ўсіх ключавых асобаў, звязаць з савецкім падполем, з партызанамі, звязаць іх усіх між сабой, пазнаёміць, прапанаваць план, скласці вось гэты пазл-канструктар.
а ў якасці зброі выкарыстаць Алену Мазанік. Вось і ўсё. Цікава, што Куба хацеў замяніць сваю ахову незадоўга да гібелі. Нешта прачуваў, напэўна, але яму не далі, бо яго ахоўвала паліцыя ведамства СС. Чалавек проста жыў у акварыуме пад поўным кантролем. Таму і Масква была ў шоку ад забойства. Хто забіў? Чыя структура? Але адмаўляцца ж не будзеш, праўда, не салідна. Тым больш не салідна прызнаць, што іхныя савецкія падпольныя структуры немцы выкарысталі ў цёмную. Развялі. Як коцікаў. Кананічная версія Евангелія пра забойства Кубы склалася пасля 1956 года. Мемуары друкаваліся, перадрукоўваліся. Для тых, хто не чытае мемуары, знялі кіно. А нядаўна яшчэ адно кіно «Ахота на гаўляйтера». Прастытуткі і паліцаі там размаўляюць па-беларуску, а патрыёты, канешне, па-расейску, хто б сумняваўся. Але як там было насамрэч? Ніхто ж разбірацца не будзе, бо гэта ж замах на подзвіг народа. І вось такая гісторыя, вельмі супярэчлівая, вельмі цікавая, вельмі таямнічая. Як яна вам? Што вы пра гэта ўсё думаеце? Пішыце ў каментарах, калі вам гэта бяспечна. Там мы і сустрэнемся і паразважаем. А на сёння развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.